Вітаю вас, паважаныя сябры! Сёння ў нас вялікае свята. Нарадзіўся Христос, наш Збавитель і заступнік ад усякіх бедаў і няшчасцяў. Віншую вас з гэтай падзеяй. І яшчэ ў нас другая вельмі прыемная вестка. Да нас у госці завітала наша маленькая зорачка, унучка, даволі някепская бубначка і спявачка. І вось мы з ёю паспрабуем вам сёння паказаць даволі арыгінальны нумар. Гусі ляцять! О, гусі ляцят!